Увечары 4 лютага беларускія гарады і вёскі пагрузіліся ў цемру. Гэта адбылося літаральна на наступны дзень пасля абурэння Лукашэнкі. Ён загадаў уключаць ліхтары а 8 вечара і выключаць іх да 7 раніцы, каб эканоміць. Але што стаіць за гэтым рашэннем? Тут могуць быць 5 прычын. Адна з іх фантастычная. Відавочна, што Лукашенко загадаў эканоміць менавіта ў ранішні і вечаровы пікі спажывання электрычнасці. Гэта значыць толькі адно. У сістэме не хапае даступнай магутнасці. Пытанне чаму? Першая версія. Праз экстрэмальныя маразы цеплаэлектрацэнтралі змянілі прыярытэты. Яны больш фокусуюцца на цепле, таму даюць менш электрычнасці. Яшчэ адна версія аварыя, пра якую публічна не паведамілі. Па выніку магло адбыцца выпадзенне часткі генерацыі. Трэцяй прычыны могуць быць праблемы з інфраструктурай. Праз тыя ж маразы холад мог пашкодзіць лініі. Ёсць і палітычныя версіі. Лукашенко мог перанкіраваць энергію ў расійскія рэгіёны, у якіх здараўся блэкаут праз украінскія абстрэлы, а можа быць і фантастычная гіпотэза. Лукашенко сцеле сабе салому і таемна аддае энергію ва ўкраіну. Пры любой з гэтых версій святло беларускія гарады павінна вярнуцца сінхронна з пацяпленнем, але самае імавернае тлумачэнне, што гэта банальны курс на эканомію.